сённяшняй праграмы да нас завітаў вялікі сябра раніцы з Белсатам, біяхімік, папулярызатар навукі Сяргей Бесараб. Каханне і навука. Навука і каханне. Вось галоўная тэма нашай размовы зараз будзе. Калі мы кажам каханне, мы заўсёды гэта пра пачуцці нейкае, пра рамантыку, а на, не ведаю, біяхімічным і хімічным узроўні. У мозгу, у чалавечым арганізме ёсць нейкія доказы таго, што каханне гэта нейкія біяхімічныя працэсы. На самой справе мы носімся з каханнем. Мы шмат хто як бы кіруецца толькі каханнем. Бог гэта любоў і каханне і творчасць. Да? Все дзякуючы таго, што у чалавецтва ёсць культуралогія на самой справе. Бо з кропкі гледжання хіміі банальных, там нейкіх біяхімічных працэсаў, все вельмі проста і не так прыгожа. Не так прыгожа. Это, умоўна кажучы, там 4 ці 5 рэчываў, якія наш мозг заставляе выпрацоўваць залозы, каб сімуляваць вось гэта. Гэта гармоны? Чымсьці там аб'ядноўваецца, і ты ўвесь такой у каханні. Так, давайте распавядзем, як гэта хімія, як кажуць, хімія кахання, з чаго яна складаецца? Яна складаецца, па-першае, з дапаміну. Дапамін гэта тое, што дае эйфарыю, вось гэты ўздым. Сератанін памяншаецца ў гэтым выпадку, і мы... Сератанін гэта, умоўна кажучы, жаданне пераследу аб'екта кахання. Потым гэта, конечно, аксітацын. Каб вы разумелі, каханне гэта, скажем так, з кропкі гледжання біохіміі, гэта такі працэс, які накірованы, гэта ўзнагароджанне, якое дае наш мозг нашаму арганізму за перадачу генома. Свайго, разумееце? То бок сама мэта гэта перадаць геном, і для гэтага выкарыстоўваюцца, умоўна кажучы, вось біягенныя амфетаміны. Такім чынам мозг нібыта кажа: давай. Так, перадай свой геном далей. Давай, вон яна. А калі арганізм, напрыклад, вось там ёсць адзін нейкі хлопец, да яго ёсць, напрыклад, нейкія вось гэтыя адчуваеш дафаміны, сератанін, ты адчуваеш гэты ўздым, а да іншага, напрыклад, не адчуваеш. То бок гэта табе арганізм падказвае: не, гэтага не бяры. Неверагодна цікавы накірунак такі, да, як мы выбіраем сабе партнёраў. Чаму мы выбіраем сабе партнёраў? І вось тут вельмі у нас на часу, каб гэта ўсё растлумачыць, я зараз паспрабую вельмі караценька. То бок, у першую чаргу мы падбіраем партнёра так, каб у нас былі розныя антицелы. То бок, калі у нас супрацьлеглыя антицелы, наша патомства будзе больш устойлівае да будучых пандэмій. Разумееце? То бок, з аднаго боку мы выбіраем тых партнёраў, у якіх з намі адрозніваецца імунны адказ. Мы разноображиваем иммунный отказ нашего потомства. Да? Это первое. А по-другое, мы выбираем тех, у кого, с кем у нас наибольш генетичных, фенотипичных подобенств. Мы выбираем подобных на себе. То есть, визуально подобных? Визуально, вочы, рост, там яшчэ нешта. То бок, і гэта пацверджана, дарэчы, шмат артыкулаў ёсць, да, про тое, што колькасць супадзенняў ДНК у сужэнцаў, у іх яна намного больш, чым у звычайных пар. І вось калі вам падабаецца чалавек, вы прыязджаеце в іншую краіну, да? Калі вы бачыце, напрыклад, хлопец ідзе па вуліцы і бачыць дзяўчыну, якая вам падабаецца, гэта значыць тое, што ў іх шмат агульных кавалачкаў ДНК. Гэта адбываецца як у камп'ютары, нешта такое? За секунды. За секунды. І вот гэта цікава. То бок, разумееце, у нас павінны, калі вот мы партнёры з некім, павінны быць розныя імунныя адказы. Імунныя мы можам спраўдзіць толькі аналізамі, так? Умоўна кажучы, так, як бы там, да. Але пры гэтым мы павінны быць максімальна падобны адзін аднаго генетычна, фенатыпічна. А вось кажуць, што пах грае ролю, нібыта, што там людзі абіраюць адзін аднаго па пахам, і таксама ёсць там духі з ферамонамі, напрыклад. Другаснае, мабыць, ужо нешта. Гэта існуе ці не? Гэта агулам бзур. Вось усе гэтыя афрадызіакі і ферамоны. Ферамоны, вось, каб вы разумелі, гэта ізноў пра нейкае раскрыццё міфаў, умоўна кажучы. Тое, што прадаецца пад назвай ферамонаў, гэта ферамоны свіней. Это китайские феромоны свиней, якія фасуюць, і яны не працуюць на людзях, бо ў людзях ёсць такая рэч, орган Якабсона, які адказвае менавіта за ўспрыняццё феромонаў. У людзей ён рудыментарны, ён не працуе. Ёсць анамаліі, там, я не ведаю, 1 на мільён, дзе сапраўды працуе, і чалавек рэагуе на гэты
феромон свіней, Ага. умоўна кажучы. Но гэта анамалія. Гэта абсалютная анамалія. Вось. А у звычайных людзей, ну, жанчынам гэты пах, па-першае, не падабаецца. Ён ім нагадвае застарэлы запах пота. Ага. Як бы, да? Але чамусьці мужчыны купляюць і ў маркетплейсах увесь час такі неверагодны попыт на гэтыя ферамоны. Тое ж самае афрадызіакі. Ну, что такое привезти вам найбольш? Шпанская мушка. Было такое. Хацела я... Да? Не, ну гэта... Ну, гэта уліткі. Кантаридин. Устрицы. Устрицы. Не, устрицы не працуюць. Гэта агулам выцягнулі за вушы з-за таго, што там утрымліваецца цынк, а цынк, значыць, ён уздзейнічае на спермагенез, і вось неяк так расцягнулі гэтыя тыктокеры. Ну, незразумела чаго. Вот шпанская мушка – гэта кантаридин. Умоўна кажучы, ён унікальны, дарэчы, прэпарат для выпальвання бародавак. Унікальны, да? Але ёсць людзі, якія яго чамусьці выкарыстоўваюць як афрадызіак, і фактычна мы атрымоўваем хімічны цыстит, то бок людзі выдаюць хімічную такую атаку на органы малога таза, як бы за ўзбуджванне, то бок гэта такія ўжо сурагаты, як это кітайскія рог насарога, напрыклад, афрадызіак. То бок усе ведаюць, што гэта не працуе. Гэта плацэба. Вось, але попыт ёсць, і будзе яшчэ, я ўпэўнены, доўга. А калі кажуць пра каханне, тады яшчэ кажуць пра сям'ю, зразумела, і беларускія улады, і не толькі беларускія, дарэчы, любяць казаць пра традыцыйную сям'ю, вот што трэба толькі шлюбам быць разам, калі вы не муж і жана, не муж і жонка, тады гэта не сапраўдная сям'я. Але ж зараз сучасная такая прастора, што ўсё мяняецца. Людзі жывуць не ў шлюбе, людзі знаёмяцца ў інтэрнэце, людзі ходзяць на спатканні з дапамогай нейкіх аплікацый у інтэрнэце. Ці гэта нармалёва для сучаснага мозга чалавечаскага, ці мы адаптуемся да гэтага, ці трэба ўсё ж такі заўсёды памятаць, што вось ёсць правілы, шлюб, спатканне, кветкі, цукеркі, ці мы можам ужо жыць гэтым такім сучасным жыццём? Для генетыкі і эвалюцыі Лукашэнкі няма. Вось я скажу вам так. Да? І, безумоўна, Кацярына, то, што вот вы сказалі пра, скажем так, трансфармацыю гэтых адносін, калі яна накіроўваецца менавіта на тыя ж эвалюцыйныя патрэбы, які і звычайна каханне, то ніякай розніцы няма. Я бачу хутчэй зараз такі не самы прыемны тренд пра тое, што людзі пачынаюць натуральных партнёраў замяняць на штучныя, на нейрасеткі. То бок, каб вы разумелі, вось гэтыя AI партнёры, да, наш мозг, ён лянівы. Наш мозг, ён лянівы. Што такое адносіны паміж людзьмі? Да? Гэта і дапамін, але гэта і картызол, гэта стрэс, гэта сваркі, ўвесь час. З нейрагенам з гэтым мы атрымоўваем такую жанчыну, умоўна кажучы, мужчыну, якая не сварыцца, якая заўсёды рада цябе бачыць, якая задавольна. То бок мозг атрымоўвае дапамін без картызола. А мозг лянівы. Ён ідзе па шляху найменшага супраціву. Таму ён выбірае вось гэтых нейрагенаў. І гэта атамізуе грамадства, на жаль. Гэта атамізуе грамадства. Грамадства атамізуецца, вось як зараз кажуць, што зумеры, ім складана ўсталёўваць сацыяльныя кантакты. Да, яны сядзяць у кампутарах, яны размаўляюць, узаемадзейнічаюць з нейрагенамі, якія ім падказваюць, а нейрагены вельмі, яны адаптуюцца пад нашы запыты. Яны заточаны на тое, каб дагадзіць людзям. Вот. І гэта абсалютная пастка. Абсалютная дапамінавая пастка. Дарэчы, я дадам да гэтай часткі. Калі я пачынаю шмат, я ведаю, што нельга так рабіць, але шмат кансультавацца з АІ, там, па пытаннях псіхалагічных ці здароўя, я адразу разумею, што мне ўжо не хочацца ісці на нейкія спатканні, на нейкія сустрэчы з сяброўкамі, вось ты аддаляешся ад іншых людзей, сапраўды. А ў мяне зваротная. Я проста вельмі даўно з нейрасеткамі, ўжо, можа, дзесяцігоддзямі, з тымі свёртачнымі пачынаў, і нейрасеткі зараз. Чым больш у мяне ўзаемадзеяння з нейрасеткамі, тым больш я люблю жывых людзей. Мне проста сапраўды гэта патрэбна. Я на фізічным узроўні разумею, што мне патрэбен кантакт тактыльны, вочы, вось штосьці такое. Таму не ведаю. Бо гэта трэба перарасці. А ці можна увогуле штучна выклікаць у арганізме, у сваём арганізме каханне? Вось я бачу жанчыну, вельмі добрая, ладная жанчына, ёсць грошы ў ёй, і я хацеў бы закахацца ў яе. Гэта можна неяк на хімічным узроўні, на біяхімічным узроўні штучна зрабіць і наадварот скончыць каханне? Пум!
націснуў Приворот на... и отворот, як кажуть. Вось нешта такое, але ж з пункту гледжання навукі. Ёсць такое прыгожае выказванне, што ўсё самае каштоўнае ў жыцці нам дастаецца бескаштоўна. То бок каханне, тое, што атрымоўваецца бескаштоўна, на аўтамаце мозг падбірае табе і падкідвае. Яго вельмі складана сімуляваць нейкімі сурагатамі. То бок гэта тваё, так тебе кажа мозг. І гэта такі каскад складаных рэакцый, які, ну гэта вы дакладна няма простага адказа на вельмі складанае комплекснае пытанне. Гэта папулізм. Калі вам кажуць, што вось з'еш, напрыклад, банан і ты закахаешся, ну гэта папулізм. Про шоколад. Шоколад тое ж самае, як бы, да, ці это шпанская мушка, як бы ўсё. Нет, гэта не працуе так. Вось, гэта каскад складаных рэакцый. І я шчыра кажу, ну, яго тэхнічна, сума тэхналогій ёсць, каб яго сімуляваць. Але гэта, па-першае, будзе неверагодных грошай каштаваць. Нават Брайан Джонсон за такое не браўся, як бы вядомы біохакер. Не кажучы ўжо пра звычайных нейкіх людзей ці мас-маркет. Можна сімуляваць, па-першае, па-другое, гэта, хутчэй за ўсё, хімія гэта знішчыць арганізм. І будзе не да кахання. Яно не каштуе таго. Ну, цікава, ну вось ёсць жа антыдэпрэсанты, напрыклад, яны дапамагаюць людзям у дэпрэсіі адчуваць сябе інакш, там гэты абратны захоп. Але яны блакуюць усё, абратны захоп норадреналіну. Так, яны блакуюць, так, яны робяць цябе такім устойлівым да ўсялякіх вось гэтых... Але ці гэта лепей? Ну, калі ты расліна, умоўна кажучы. Ну, залежыць ад таго, як это адчуваецца. Лепей 300 год, один год питацца кроўю, ці 300 год падалю, як там, ведаеце, Пугачоў казаў. Апошняе, караценька пытанне. Ці можа навука сказаць, што робіць адносіны моцнымі і доўгімі? Аксітацын і вазапрэсін. Так, з аксітацынам зразумела, гэта абдымацца, рабіць масаж, што яшчэ... Вазапрэсін, ён адказвае за манагамнасць. Вот, каб вы разумелі, да, каханне гэта 18-30 месяцаў. Не бывае цудаў. І хімічна гэта 18-30 месяцаў. А далей што, выбачайце? Эвалюцыя гэты прамежак выпрацавала для таго, каб вы паспелі выгадаваць, зачаць патомства і выгадаваць, пранесці яго праз той перыяд, калі яно найбольш уразлівае. А далей гэта што? А далей лічыцца, што дзіцёнак падрос, як бы ён ужо можа там сам неяк плюс-мінус пра сябе клапаціцца, і каханне заканчваецца. І застаецца толькі вазапрэсін і аксітацын. Манагамія, звычка да спакою нейкага, напрыклад, пошук стабільнасці. Гэта ўжо не каханне, гэта ўжо такі афтэршок, павага, так, павага. Я заўсёды, дзякую вялікі, я заўсёды вось верыла, што галоўнае гэта павага ў адносінах, і тады ўсё будзе. Я вось як нарадзіўся, заўсёды ведаў, што галоўнае ў адносінах гэта вазапрэсін. Вось. Дзе мой вазапрэсін? Вось мы пра каханне паразмаўлялі сёння з розных бакоў. Дзякуй вялікі, да нас прыйшоў Сергей Бесараб. Заўсёды расказвае нам вось як яно працуе сапраўды. А мы ідём яшчэ да аднаго нашага любімчыка. Ідём да Андрушы. Да Андруши. А зараз, а чаму? А у нас... Ну, ты можешь пойти, а я пойду до Андруши. Иди ко мне до Андруши. Просто доверяйся своей жонце, доверяй.